Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие бацькі, паважаныя дзеткі, сёння у вас вельмі важная хвіліна. Ваш професіоналу з глибоким Ще й діти это вельмі найпрыгажэйшая на працягу ўсяго літургічнага года у кожнай парафіі. Прыходзіць у сэрца, ці можа быць штосьці прыгажэйшае. Таму сардэчна вас вітаю. Это послание Духа. Тому перед тому нас увайсці у святыню.
Узлюбленные браты и сестры, дорогие парафіяні, сьогодні у нашій парафії достойна хвилина. Сьогодні поділяємо радость з сім'ями, діти яких приймуть перший раз Евхаристичного Єсуса Христа у своє серце. Це радость для всієї парафії, бо коли малое дитя приймає Єсуса, приймає Бога у своє серце, Бог заходить до всієї парафії, до кожної сім'ї і жадає зробити помешкання у житті чоловіка. Это наша вера, што праз просты хлеб Христу спадабалася быць з кожным з нас. Таму яшчэ раз вельмі сардэчна вітаю кожнага прысутнага, асабліва бацькоў, дзяцей першакамунійных і, канешне, саміх дзетак. Каб годна і дастойна перажыць гэтую святую Эўхарыстыю, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала На вишинях Богу, а на землі супокой. Людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, благоруня ясный, Божа, Божа, всемогутный, Пане Сыне, одинородный, Иисус Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми молення наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся.
Боже, Ты праз таямніцу сённяшняга свята асвячаеш свой касцёл, які яднае ўсе плямёны і народы, напоўніў весь свет дарамі Духа Святога і аднавіў у сэрцах верных плён Тваёй ласкі. Праз Пана наша Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі і вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў пятдзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духом Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Іерусаліму юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу, пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове, і бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы, ці ж усё тыя, хто гаворыць не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся, парфяне, і медяне, і ламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежны з Кірыняй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Пошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Благословяя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми велик, лічоныя, Пане, Твои справы. Земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Ты забираешь их недух, и яны гинуть, и вертаюся у свой пыл. Ты посылаешь своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Няхай слава Пана триває навеки, няхай Пан радуется справам своим, няхай буде мила Йому моя песня, и я буду радоваться в Пану. Спошли, Пане,
Читание послания святого апостола Павла до Коринфянам. Брат И свои дары нам дай, Сутешитель сердц людских, наимилейший гостю их, освобода стомленных, odpoczynek zmученных, и вода для прагнучих, утешение плачучих. О, свято счастливое, сердце глыб вникливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж сиротство рання, пустота и небытия, что нечисто у нас обмый, что засохло оживи, что ранено злячи, что у нас твердое схили, скривлено правым чини, холод сердца разогрей. Дай же Твоим верным, Божьей ласки певным, всем Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытребованность верности, дай и радость вечную. Аминь. Аллилуйя, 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 Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали в их огонь своей любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія Павла Яна.
У той час Єзус сказаў сваім вучням: «Калі прыйдзе суцяшальнік, якога я пашлю вам ад Айца, Дух праўды, які ад Айца паходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне. Але і вы таксама будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною. Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Всё, што мае Айцец, гэта маё, таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам». Гэта слова Пана. Узлюбленыя, сёння у нашай святыні вельмі прыгожае свята, бо это свята сваімі каранямі сягае далёкай глыбіні. Детки, что такое первая коммуния? Кто мне подскажет? Первая коммуния – это когда мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце. Вельмі добрый отказ. Дякую, вялікі. Калі прымаем Иисуса Христа ў сваё сэрца, ведаеце, для нас это вельмі важны момант. Якім чынам прымаем Иисуса Христа ў сваё сэрца? Пад постаццю хлеба. Менавіта пад постаццю хлеба. Такім простым знакам Богу спадабалася прыходзіць да чалавека. У сваёй гісторыі, канешне, святая камунія вяртаецца ў Вялікі чацверг. У Вялікі чацверг Езус Христос узяў у рукі хлеб разам з апостоламі, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Гэта маё цела, бярыце, спажывайце». Таксама узяў келіх з віном, благаславіў і казаў: «Гэта моя кроў за вас пралітая, гэта чыніце на памяць пра мяне». Для чаго мы прымаем святую камунію? Дзеткі, для чаго прымаем святую камунію? Спытаю хлопчыкаў. Лёша. Чтобы наше сердце было чистое. Вельмі добра. У чыстае сэрца прымаем камунію. Для чаго яна ёсць? Чаму служыць святая камунія? Чаму важна прынимаць святую камунію? Чтобы Иисус Христос благословил нас. Так, але яшчэ ёсць адзін важны адказ. Чаму важна прынимаць святую камунію? Чаму не можна да гэта падыходзіць абыякава? Таму што Христос гаворыць: «Хто спажывае маё цела, мае жыццё вечнае». Дарагія бацькі, сёння жыццё вечнае прыходзіць у сэрца вашых дзетак. Сёння Христос пад постаццю хлеба прыходзіць да чалавека. Ведаеце, это вялікая таямніца. Калі зразумець розумам прыход Бога пад відам хлеба, то можна сказаць, это вар'яцтва. І ў Евангеліі ёсць такія моманты, калі шмат вучняў пакідаюць Езуса Христа толькі з-за таго, што ён гаворыць: «Хто не будзе спажываць майго цела, не будзе піць маёй крыві, не будзе мець жыцця вечнага». Это важна сёння зазначыць, таму што сёння дзеткі многіх з вас прымаюць Езуса Христа пад відам хлеба ў сваё сэрца, каб мець жыццё вечнае. Такая таямніца жыцця чалавека, што жыццё вечнае ёсць. І раней ці пазней трэба адказаць на пытанне, які сэнс майго жыцця. І калі мы адказваем, што жыццё вечнае ёсць, мы пытаемся, якая дарога, якая вядзе да жыцця вечнага. І Христос гаворыць, што дарога простая: «Я брама і дарога да жыцця вечнага». І гаворыць, што ён, который дае жыццё вечнае, дае таксама звычайныя умовы, каб гэтае жыццё вечнае атрымаць. Божыя прыказанні: «Не май іншага Бога апроч мяне, не ўжывай імя Пана Бога дарэмнага, дзень святы святкуй, шануй бацьку свайго, маці, не забівай, не чужалош, не крадзі, не сведч фальшыва супраць бліжняга свайго, не пажадай жонкі бліжняга свайго, нічога, што належыць бліжняму твайму». Бог дае прыказанні. Па чым пазнаём, што мы дзеці Божыя? Калі шануем гэтыя прыказанні. Сёння у дзяцей першакамунейных вельмі прыгожы момант, бо іхныя сэрцы чыстыя. І нават калі здараецца зламаць Божае прыказанне
Ёсць сакрамент споведзі. Учора дзеці ўсе паспавядаліся, вельмі дастойна перажылі гэты сакрамент. Сёння маюць чыстыя сэрцы. Але мала споведзі. Христос гаворыць, калі памяшканне людскога сэрца пустое, то трэба яго запоўніць. І мы запаўняем, калі прымаем святую камунію. Калі прымаем Езуса Христа. Ведаеце, дзеткі, гэтыя словы важны не толькі вам. Гэтыя словы важныя і вашым бацькам, і вашым родным, асабліва тым, хто, можа, першы раз пераступіў парог касцёла. Таму што вельмі часта, калі мы задаём пытанне, у чым заключаецца сэнс нашай веры, часам бывае так, што адказ на гэтае пытанне заканчваецца «У касцёл хожу, каб замоліваць грэх». Не хопіць табе жыцця, каб замаліць твой грэх. Грэх прабачаецца бесплатна. У сакраменце споведзі. Але ў святыню хожу, каб карміцца Христом і каб мець жыццё вечнае, а кормімся пра святую камунію. І сёння ў дзецях першакамунійных распачынаецца, так можам сказаць, працэс глыбокага спаяднання з Богом, сустрэчы з Христом, калі дзеці вашы пачынаюць карміцца Христом, прымаюць Христа ў постаці хлеба. І на гэтым урачыстасць не заканчваецца. Так як у сакраменце хросту распачынаецца духоўнае жыццё, бо ў сакраменце хрышчэння мы прымаем задатак Духа Святога, так у першай камуніі праяўляецца глыбіня і, можам сказаць, вяршыня гэтага духоўнага жыцця. Бог уваходзіць у жыццё. Але гэтым не заканчваецца. Калі я прымаю камунію святую толькі раз, а пазней забываюся, знікаю, адыходжу, махаю на веру рукой, грэбую Божымі прыказаннямі, ігнарую прыход Езуса Христа ў святой імшы, я магу размінуцца з тым, што з'яўляецца найважнейшым. Я магу страціць жыццё вечнае, таму што я гавару Богу не. Узлюбленыя, гэта вельмі важнае пытанне. Прайсці праз усё жыццё з верай, каб сустрэцца з Христом у вечнасці прыгожым, які сёння прыходзіць у сэрцы нашых дзяцей. Узлюбленыя, сёння ў гэту урачыстасць хочацца пажадаць бацькам: захавайце веру вашых дзяцей. Захавайце прыклад ваш, каб вашы дзеці, гледзячы на вас, маглі умацоўвацца ў веры. У вашых руках гэты Божий дар. Ад вас, як ад бацькоў, залежыць, ці вера ў гэты Божий дар, які сёння прыходзіць у сэрцы вашых дзетак, будзе захаваная, ці будзе знішчаная. І калісьці, сустрэўшыся з Богам, як бацькі можам з гонарам сказаць: мы захавалі веру самі і веру дзяцей, якімі ты, Божа, нас адарыў. А можа здарыцца так, што апусцім твар перад Богом, і ў нас не будзе слоў. Што сказаць, бо затрацілі сваё жыццё і не паказалі сапраўднага Бога іншым. Узлюбленыя бацькі, сёння вы выбіраеце дар веры. Захавайце гэты дар у вашых дзецях. І няхай гэтая вера будзе моцнай, каб кожны з нас, узрастаючы ў Богу, мог даваць сведчанне пра прысутнасць сапраўднага Бога. А сёння ўрачыстасць Святога Духа, і Дух Святы таксама сведчыць пра гэтую праўду эўхарыстыю, пра которую сёння ўзгадваем. І знакам прысутнасці Духа Святога заўсёды з'яўляецца супакой, мір, любоў, доўгацярпялівасць, ветлівасць. Гэта пазітыўныя дары, якія будуць праяўляцца і праяўляюцца ў сэрцы кожнага з нас. Калі ёсць у тваім сэрцы гэтыя дары, дзякуй Духу Святому, значыць, ты напоўнены Святым Духам. І Дух Святы такім чынам сведчыць пра вернасць тых слоў, якія Христос нам пакінуў, якія сёння з'яўляюцца вельмі актуальнымі. А цяпер будзе вызнанне веры, яно будзе адбывацца такім чынам, як пры сакраменце хросту, таму запрашаю ўсіх устаць. Дарагія бацькі, калісьці пры сакраменце хрышчэння вы прынеслі сваіх дзяцей у святыню. І калі адбываўся сакрамент хросту, вы вызнавалі вашу веру. Калі адбываўся сакрамент хросту, вы давалі абяцанне выхоўваць у веры, вы ад імя дзяцей адракаліся ад граху і зла. Сёння вашыя дзеці ўжо самі будуць адракацца ад граху і зла і вызнаваць веру ў Езуса Христа. А мы таксама падтрымаем дзяцей нашай парафіі ў вызнаванні веры.
І гэта учынем такім чынам, як адбываецца пры сакраменце хросту. Вызнанне веры адбываецца пры запаленых свечках. Это свечкі, з якімі дзеці ішлі да сакраменту хрышчэння. Это прыгожы сімвал. У сакраменце хросту распачынаецца духоўнае жыццё, а сёння мы кранаемся глыбіні духоўнага жыцця, бо прымаем у сэрца Езуса Хрыста першы раз. Дзеткі вызнаюць веру з запаленымі свечкамі, знакам прысутнасці Хрыста. Дарагія дзеткі, пытаюся вас, ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычынай граху? Пытаюся вас, ці верыце ў Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, это вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Узнясём нашыя супольныя просьбы да Бога адзінага ў Тройцы, які ёсць міласэрным і літасцівым, цярплівым і шчодрым. Просім за ўсіх людзей на зямлі. Отче святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Молімся за касцёл Христовы, каб з Еўхарыстыі чэрпаў сілы да духоўнага адраджэння. Christe exaudi nos, Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Я збярог, і ніхто з іх не загінуў. Молімся за нас, усіх дзяцей, якія сёння першы раз прымем святую камунію, каб сустрэча з Езусам у Еўхарыстыі умацоўвала нашу веру, надзею і любоў да Бога і бліжніх. Christe exaudi nos, Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Не прашу, каб Ты ўзяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Молімся за нашых бацькоў і хросных, каб добры Бог благаславіў іх і захаваў ад усялякага зла. Christe exaudi nos, Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас. І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым і застануцца. Молімся за наших святароў, Айца Михаіла, Айца Юзефа і Айца Александра, праз паслугаў, якіх мы сустракаемся з Панам Езусам у святых сакраментах, каб добры Бог адарыў іх здароўем і патрэбнымі ласкамі. Christe exaudi nos, Kyrie,
асвяці іх у праўдзе. Слово Тваё – гэта праўда. Молімся за нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй, і за памерлых з нашай парафіі, каб яны маглі вечна праслаўляць Бога ў нябеснай айчыне. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвечаны ў праўдзе. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Christe exaudi nos. Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi. Uczyni, kab chwała z mертвых powstania Twojego Syna i moc Ducha Świętego weli nas do głębiejszego poznania Twoich tajemnic. Przez Chrysta, Pana naszego. Добры Ойче, прыносім Табе гэтыя дары. Свечка, сімвал Хрыста. Прабываючы ў святле Хрыста, хочам быць святлом для іншых людзей. Пане, прымі святло нашых сэрцаў. Кветкі, складаючы кветкі, хочам Табе, Пане, сказаць, што прагнем несці радасць іншым, так, як яны хочам, каб кожнае слово і кожная думка былі, як прыгожыя духмяныя кветкі, што ўпрыгожваюць нашае сэрца. Хлеб, сімвал жыцця. Прыносім яго ў знак падзякі Табе, Пане, і просім, каб мы ўмелі дзяліцца з нашымі бліжнімі сваім сэрцам, любоўю і Тваімі дарамі. Святое Пісанне, памажы нам любіць Тваё Слово, каб маглі штодня жыць паводле яго і каб пачутае Божае Слово перамяняла нашае жыццё. Дапамажы памятаць, што Ты запрашаеш нас да штодзённай малітвы. Дар для касцёла. Гэты дар з'яўляецца знакам клопату пра прыгажосць нашай святыні і святой літургіі. Няхай ён дапаможа нам яднацца з Богом у набажэнствах у касцёле. Няхай віно і вада, складзеныя на алтары і перамяненыя ў кроў Хрыста, стануць бачным знакам таго, што для нас заўсёды павінна быць самым важным. Добры Божа, дапамажы нам зразумець цану нашага адкуплення і быць заўсёды Табе ўдзячнымі.
гостая, белы хлеб, які праз хвіліну ператворыцца ў цела Езуса Хрыста. Дзякуем табе, Пане, за тое, што застаўся з намі у Еўхарысты і просім, каб мы заўсёды годна прымалі цябе да свайго сэрца. Прымі, Пане, нашыя дары, прыносім іх табе просячы, благаславі нашыя сем'і, дай мір і згоду ўсёй зямлі. Молитесь, братья и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Отче Небесный, учини, каб Дух Святый дал нам глубей зразуметь таямницу Eucharystycznej ахвяры и привел нас до полного познания правды праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узлась
подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры, узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего престолования. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў в адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча всемагутны,
у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, прас усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся спевать. Который у небе, святися имя Твое, приди молодоство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пanie, збав нас od усього злого. Дай ласково супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху, и захованные от усялякая неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яке живешь и владариш навеки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде с вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Все наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божии. Аллилуйя.
молімся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами, заховай, просим, спасланую нам ласку, каб дейсным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок допомог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа Пана нашего. Ведаю, што дзеці хочуць падзякаваць сваім бацькам і хросным. Ну і хто ж хоче подякувати батькам і хросним? Ходи, ходи. Дорогие наши бацькі і хросныя, бабулі і дзядулі, сёння мы дзякуем вам за тое, што вы прывялі нас у касцёл, вы падавалі нам добры прыклад, вы вучылі нас маліцца. Мы вельмі любім вас. І вы клапаціліся за тое, каб наступіў гэты вельмі важны дзень, калі мы ўпершыню прымем святую камунію. Мы дзякуем вам за тое, што мы сёння шчаслівыя і радасныя стаім тут каля алтара. Дякуем. Калі трымаеце букеты, значыць сказаць нешта хочаце. Паважаны отец Михаил, сестра Анна, таксама отец Юзеф і Александр, які тут не маліш, яны нашы таксама ксяндзы. Мы вельмі удзячны, таму што у гэты сённяшні дзень такого вялікага свята мы ўсе такія прыгожыя, шчаслівыя. Хацім падзякаваць усім нашим ксяндзам і сёстрам, которые дапамаглі давесці наших дзетак да гэтага вялікага свята, якое будуць праносіць усё жыццё сваё. А вы будете ім памагаць, настаўляць, весці іх далей, а мы з вами разам. Вялікі вам дзякуй, таму што вы для нас прыклад любові да ўсіх людзей, прыклад шчасця, якое ізыходзіць ад вас. Мы вас таксама вельмі любім і шануем. Вялікі вам дзякуй. Вялікі вам дзякуй, вы поставілі высокую планку, таму што з ксяндзамі і сёстрамі ёсць так, што часам іх пераводзяць у іншую парафію, а вы просіце, каб мы далей выхоўвалі, будзем намагацца, маліцеся, каб не перавадзілі. Пакуль што не запавядаецца, каб не было інтрыг, мы застаёмся далей. Узлюбленыя бацькі, свята першай камуніі – гэта свята ўсёй парафіі. Я як пробашч радуюся асабістым чынам. Это не першая святая камунія ў маім жыцці, калі рыхтуе дзяцей, але заўсёды гэты момант вельмі дрыготкі. Вы думаеце, што толькі вы перажываеце, калі дзеці ідуць да споведзі? І я перажываю, калі дзеці штосьці забываюцца, перажываюць, трасуцца. Бывае так, што часам канфесіянал трасецца, дзіцё перажывае. Па-рознаму бывае. І святар таксама перажывае, каб далікатна падказаць, узгадаць, каб зрабіць спакойна, максімальна. Таму што, хоць гэта і вашыя дзеці, але таксама яны і нашы дзеці, дзеці нашага касцёла. Я хочу вельмі сардэчна падзякаваць за добрую падрыхтоўку вашых дзяцей, сястры Анне. Як і отец Александр зазначаў, я хочу таксама далучаюся, што дзеці вельмі добра падрыхтаваліся да споведзі, дастойна перажылі, не было ніякіх цяжкасцяў, часам былі перажыванні, это натуральна. Это заслуга нашай сястры. Таму, сестра Аня, дзякуй вам вялікі.
Хачу падзякаваць вам, бацькі, за вашу салідарнасць. Хоць шмат дзяцей рыхтаваў да першай камуніі, выдаецца, ваша група самая такая зграная, спакойная, не было ніякіх канфліктаў, напружанняў. Все сітуацыі хутка вырашаліся, і калі адбылася першая рэпетыцыя, я зразумеў, што, можа, трэцяй і не трэба. Дзеткі вельмі лёгка ўсё асвоілі, падрыхтаваліся. І дзякуй вам вялікі за вашу салідарнасць, за ваш падыход, за ваш знак веры. Сохраніце гэты знак веры. Так як узгадываў у казанні, это вельмі важная рэч, таму што калісьці перад Богом кожны з нас стане, і ён спытаецца вас, бацькоў: я вам даў дар дзяцей, што вы з ім зрабілі? Не ксяндза будуць пытацца, вас. Мяне спытаецца, што я дапамог, каб захаваць гэтую веру, але за веру адказваеце вы. І дзеці капіруюць ваш прыклад. І таму, каб прыклад быў дасканалы, зрабіце парадак, у каго няма ў сваім душы, павянчайцеся, да споведзі дайдзіце. Зрабіце парадак, каб дзеці, гледзячы на вас, гаварылі, што Бог ёсць добры. Ведаеце, это вельмі важна. Няхай сённяшняя ўрачыстасць будзе святам для кожнага з нас. Узлюбленыя дзеткі, дастойна перажылі вы сёння Еўхарыстыю, але з вамі і развітваю. У нас чарговая святая імша у 19:00. Запрашаю вас і, калі ласка, прынясіце з сабой фотаздымак вашай сям'і. Вы пасля імшы яго забераце дадому. Але ў часе імшы мы будзем асабліва маліцца заўтра за вашы сем'і, за вашых бацькоў, братоў, сясцёр. І таму прынясіце фотаздымак вашай сям'і, каб мы маглі памаліцца з вамі заўтра за вашу сям'ю. І на заканчэнне заўтрашняй імшы будзе таксама сюрпрыз, з которым вы вернецеся дадому. А сёння, дарагія дзеткі, перад тым, як удзялю благаслаўлення, я хачу вам уручыць памяткі той падзеі, што вы сёння прынялі першы раз Езуса ў сваё сэрца. Это і памяткі, і дар хлеба, з якім будзеце сёння ламацца і спажываць. Запрашаю бацькоў ці ў часе абеду найлепей падзяліцца гэтым хлебам з усёй сям'ёй, як знак таго, што Хрыстус калісьці гэты хлеб ператварыў сваё цела. Это уже не святая камунія, это только сімвал, але сімвал адзінства у вашай сям'і. Падзяліцеся гэтым хлебам як знак сённяшняй урачыстасці. І разам з сястрой, якая вас навучала, мы уручым гэтыя невялічкія памяткі і падарункі. Сначала хлопчики. Курсевич Михаил. Шейко Арсений. Вельмі добра прачытаў, трэніраваўся, сёння чытанне першае чытаць. Малайчына, Арсеній. Ярошка Климент. Панасевич Максим. Цікава, ці хопіць вам сілы кляскаць усім. Сітнікаў Матвей. Кириленко Алексей. Демский Владислав. Мирковский Владислав. Мирошниченко Ильязарий. И Мучинский Марк.
Опекун Дарья. Лойка Мария. Суржик Полина. Юргилевич Камила. Якимович Виктория. Будевич Татьяна. Гудилина София. Заявлова Анастасия. И Подгайская Ганна. Теперь уделяю Божие благословение. Желаю вам доброго дня, недели с послания Духа Святого и доброй встречи при семейном и сябровском столе. Пан з вами. Нехай вас благословит всемогутный Бог Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Богу, аллилуйя,
Узлюбленыя, на бліжэйшым тыдні святая імша будзе з панядзельніка да суботы ў гадзіне 19. І гэта будзе белы тыдзень для дзяцей нашай парафіі, першакамунійных. Кожнага дня дзеці будуць прыходзіць на святую Эўхарыстыю. Таксама запрашаем усіх. Іншыя аб'явы прачытайце на дошцы аб'яў. Надзвычайна нічого няма, апроч таго, што ў чацвер свята Езуса Хрыста, найвышэйшага святара. Хто жадае пакінуць ахвяру на буцлаўскую святыню, ёсць скарбонка перад алтаром, можна гэта ўчыніць. А дзетак запрашаю цяпер да фотаздымка.